У савецкай Беларусі гомасексуальнасць была не проста забароненая, яна была інструментам кантролю. Спецслужбы выкарыстоўвалі шантаж, каб вербаваць агентаў з яе супольнасці. Гэта ускладняла з'яўленне любых арганізацый ці выданняў для сексуальных меншасцяў. У 1989 годзе амаль 50 грамадзян Беларусі былі звольненыя з-за сексуальнай арыентацыі. Гэта была эпоха поўнай нябачнасці, калі геі і лесбіянкі сустракаліся ў туалетах, на чыгуначных станцыях альбо ў прыватных кватэрах, хаваючыся ад сістэмы. Сёння, у 2026 годзе у Беларусі прынялі закон, які ўводзіць артыкул 1916 за прапаганду гомасексуальных адносін, змены полу, бяздзетнасці, педафіліі. Эксперты ААН заявілі, што гэты закон прыраўноўвае правамерную праваабарончую дзейнасць да адміністрацыйнага правапарушэння і прывядзе да інстытуцыяналізацыі дыскрымінацыі. Методыка таксама змянілася. Сёння сілавікі выкарыстоўваюць дэйтынг-дадаткі, каб ладзіць падстаўныя спатканні, урываюцца ў клубы падчас закрытых вечарынак, праводзяць вобыскі і публікуюць відэа з тварамі удзельнікаў у праўладных тэлеграм-каналах. Трансгендерным людзям фактычна перакрылі доступ да медыцынскага пераходу. Міністэрства аховы здароўя замяніла сексолага на псіхіятра-нарколага ў камісіі, прыраўняўшы трансгендернасць да псіхічнага адхілення.